4 жніўня распачнецца датэрміновае галасаванне па выбарах прэзідэнта краіны. У спісах выбаршчыкаў Ленінскага раёна Брэста на сённяшні дзень налічваецца больш за 69 тысяч чалавек. На данный момент все 44 избирательных участка Ленинского района города Бреста готовы к проведению выборов, к досрочному голосованию. Организационные мероприятия все выполнены, в том числе организована работа участковых избирательных комиссий, закуплены средства индивидуальной защиты для работы, безопасной работы в условиях эпидемиологической ситуации. Сапраўды, сёлета адметнасцю выбарчай кампаніі з'яўляюцца дадатковыя меры санітарна-гігіенічнай бяспекі. Для выбаршчыкаў наяўнасць ахоўных медыцынскіх сродкаў носіць рэкамендацыйны характар. Самі ж участкі падчас галасавання будуць забяспечаны ўсім неабходным. Выбаршчыкам будзе прапанавана трымаць дыстанцыю ў 1,5 метра. Будзе праводзіцца дадатковая санітарная апрацоўка памяшканняў. При входе на участок также мы поставим средства, дезинфицирующие для рук. Будет рекомендовано избирателям иметь свои письменные принадлежности. Сами члены комиссии будут обеспечены масками, перчатками. У каждого будет стоять на столе средства для обработки письменных принадлежностей, поверхности стола, потому что поток будет большой, особенно в основной день голосования. У тэрытарыяльным цэнтры сацыяльнай абароны Ленінскага раёна валанцёры БРСМ прайшлі інтэнсіўны занятак па дапамозе людзям з абмежаванымі магчымасцямі, каб кожны паўнавартасна змог скарыстацца сваім выбарчым правам. Валанцёрам растлумачылі асаблівасці падтрымкі ад этычных нормаў да практычных і заканадаўчых. Такие семинары очень важны, потому что действительно мы прокачиваем волонтеров и делаем из них профессиональных уже волонтеров. Потому что действительно, когда маломобильные люди приходят на участки, им нужна помощь чуть-чуть специфическая. И, конечно, в зависимости от того, какой недуг у человека, такая помощь нужна. То есть тут мы собрали действительно спикеров-профессионалов, которые практики, которые расскажут и скажут, как нужно действовать в той или иной ситуации. Любой человек, он прежде всего хочет быть как все, быть, ну, в социальной среде, не выделяться никак. И поэтому, когда человек сам приходит на выборы, он хочет проголосовать, хочет сам что-то сделать, это очень важно, важно быть рядом с ним, помочь ему. Поэтому это очень хорошее дело. Тым, хто мае патрэбу ў дапамозе ці падтрымцы падчас галасавання, можна звярнуцца ў тэрытарыяльныя цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва па месцы жыхарства альбо ў гарадскія ці раённыя камітэты БРСМ. Вераніка Якавец, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».